Што будзе ў Беларусі з курсам даляра? У якую небяспечную паездку сабраўся Лукашенка, а таксама што вядома пра нечаканую адстаўку важнага вайскоўца і гібель высокага чыноўніка. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У Наваполацкай калоніі нумар 1 памёр Дмітрый Ягораў, былы дырэктар скідзельскага цукровага камбіната. Калонія, дзе сядзеў былы чыноўнік, лічыцца самай жорсткай ва ўсёй Беларусі, і цяперашняя гісторыя стала чарговым таму пацверджаннем. Дмітрый Ягораў быў фігурантам гучнай цукровай справы 2020 года, калі сілавікі затрымалі цэлы шэраг кіраўнікоў беларускіх цукровых камбінатаў. Вы можаце памятаць, што каб арыштаваць двух дырэктараў, па загадзе Лукашэнкі нават разварочвалі самалёт Белавія і прымусова саджалі яго ў Гродне. У выніку Дмітрыя Ягорава разам з іншымі кіраўнікамі судзілі ў 2021 годзе. Яго прызналі вінаватым у хабарніцтве і далі яму 11 гадоў калоніі. Але паводле крыніц выдання «Флагшток» за кратамі у Ягорава выявілі анкалагічнае захворванне, і паводле закона смяротна хворых вязняў можна выпускаць, каб яны сустрэлі свой канец на волі і ў чалавечых умовах. Але ж нават ведаючы пра дыягназ апальнага цукровага дырэктара, яго ўсё роўна пакінулі за кратамі. У выніку Ягорава накіроўвалі ў турэмны рэспубліканскі шпіталь, але медыкі дапамагчы нічым не змаглі, і былы начальнік сканаў. Яму было 53 гады. Лукашенка нечакана звольніў свайго высокапастаўленага вайскоўца. Генерал-майор Сергей Лагадзюк раптам быў вызвалены ад пасады намесніка начальніка генеральнага штаба і начальніка галоўнага аператыўнага ўпраўлення. Адпаведны указ Лукашенка падпісаў 6 мая. Лагадзюк вядомы тым, што быў уключаны ў 12-й пакет санкцый, які Еўрасаюз увёў у сувязі з вайной супраць Украіны. Афіцыйна Сергей Лагадзюк быў вызвалены з вайсковай службы ў запас па ўзросце. Але ёсць адзін нюанс. 10 мая 2026 года генералу споўніцца ўсяго толькі 55 гадоў, што па мерках лукашэнкаўскай сістэмы зусім няшмат, і пенсійным узростам даўно ўжо не лічыцца. У Беларусі працягваецца анамалія з далярам, і цяпер стала вядома, што адбываецца і чаго чакаць у бліжэйшай будучыні. Насуперак усім прагнозам, курс не толькі не расце, а нават зніжаецца. У мінулым годзе сярэдні гадавы курс даляра быў 3 рублі і 6 копеек, і на 26 год абяцалі ад 3,30 і вышэй. Але ў рэальнасці цяпер даляр каштуе трошкі больш за 2 рублі і 80 копеек. То бок беларускі рубель не таннее, а наадварот, умацоўваецца адносна заходняй валюты. І асноўныя прычыны такой анамаліі наступныя. Першая прычына – гэта актыўны продаж валюты насельніцтвам, які ўсё яшчэ не спыняецца. То бок людзі стабільна здаюць настолькі шмат валюты, што гэтыя аб'ёмы перакрываюць патрэбы юрыдычных асоб. Другі набор чыннікаў, які ўплывае на курс беларускага рубля, а значыць і на курс даляра, традыцыйна звязаны з рублём расійскім. Расійскі рубель умацоўваецца праз пэўную адаптацыю расійскай эканомікі да новых умоў, якая пачала назірацца з канца 2024 пачатку 2025 года. Адпаведна, умацоўваецца рубель у Беларусі. Прычым праз гэтую залежнасць курс даляра ў нашай краіне можа яшчэ трохі знізіцца, бо на курсе расійскага рубля яшчэ не паспела адбіцца падаражэнне расійскай нафты, якое адбываецца на фоне блакіроўкі Армузскага праліву. Уплыў гэтага фактара будзе адчувальны не раней, чым праз некалькі месяцаў. А гэта значыць, што калі не здарыцца нейкі форс-мажор, расійскі рубель умацуецца яшчэ больш, а курс даляра ў Беларусі яшчэ трохі ўпадзе. Стала вядома, хто жыве ў эксперыментальным пасёлку пад Мінскам, які інспектаваў асабіста Лукашенка. Непадалёк ад беларускай сталіцы будуецца катэджны пасёлак з назвай «Новая аколіца», за якім пільна прыглядаюць беларускія ўлады. Асаблівасць гэтага пасёлка ў тым, што дамы там будуюць 12 розных дзяржаўных прадпрыемстваў. Пабудовы адрозніваюцца паміж сабой. Там ёсць драўляныя пабудовы, цагляныя ды газасілікатныя. У публікацыях СМІ гэтае месца
месца называлі грандыёзным будаўніцтвам паводле амбіцыйнага плана. Усяго там збіраюцца ўзвесці больш за 200 малапавярховых дамоў на тэрыторыі амаль у 50 гектараў. Будоўлю наведваў сам Лукашенко і заявіў, што гэта ён асабіста ініцыяваў праект і даў карт-бланш віцэ-прэм'еру Анатолію Сіваку. Цытата: «Я яму сказаў: ідзі і будуй па-гаспадарску, так як ты палічыш патрэбным». Канец цытаты. На дадзены момант частка катэджаў у новай аколіцы ўжо гатовая, і выданне «Зеркала» пры дапамозе кіберпартызанаў сабрала звесткі пра першых жыхароў. Спойлер, усе яны вельмі няпростыя персанажы. Яшчэ ў лютым 2025 года дом у новай аколіцы набыў прапагандыст АНТ Ігар Тур, а непадалёк ад яго пасяліліся высокія чыны мінскай міліцыі. Начальнік аддзела ўпраўлення крымінальнага вышуку Андрэй Пятровіч ды кіраўнік мінскай ДАІ Сяргей Бабіч. Аднапавярховымі дамамі там абзавяліся і міліцыянеры з раённых цэнтраў Мінскай вобласці – Капыля, Воложына ды Лагойска. Ну а ў старой частцы вёскі аколіца размяшчаецца вайсковы гарадок часці 3310. Яна адносіцца да ўнутраных войскаў міліцыі, якімі цяпер камандуе намеснік Кубракова Мікалай Крапянкоў. На базе гэтай часці ў 2023 годзе з'явіўся атрад спецыяльнага прызначэння «Торнадо», і менавіта гэтая часць атрымала ў арэнду 18 участкаў у эксперыментальнай новай аколіцы. Таму верагодна, што ў 18 мадэрновых катэджах размясціліся менавіта спецназаўцы. Але не толькі яны, бо па некалькі участкаў выдзелілі і іншым сілавым падраздзяленням. Напрыклад, мінскай міліцыі, дэпартаменту фінансаў і тылу, дэпартаменту аховы ды нават дэпартаменту выканання пакаранняў. Яшчэ 5 участкаў перадалі ў пастаяннае карыстанне дзяржаўнай арганізацыі «Дыпсервіс», якая абслугоўвае дыпламатычны корпус і афіцыйныя дэлегацыі, ды ўваходзіць у структуру кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. Карацей, у выніку атрымаўся пасёлак для эліты другога ўзроўню. Калі да драздоў яшчэ нос не дарос, але і жыць сярод звычайных беларусаў ужо неяк няёмка. Ці могуць пасяліцца ў новай аколіцы звычайныя людзі? Верагодна, што так, але пакуль іх там няма. Цынізм беларускіх уладаў проста зашкальвае. Цяпер яны прызналі экстрэміскай фэйсбук-старонку памерлага ў зняволенні мастака Алеся Пушкіна. Такое рашэнне прыняў 4 мая суд Глузскага раёна. Тут нагадаем, што палітвязень Алесь Пушкін памёр ноччу 11 ліпеня 2023 года ў рэанімацыі Гродзенскай бальніцы. Туды яго даставілі ўжо ў несвядомым стане з гродзенскай турмы. У зняволенні ў Пушкіна адкрылася язва, але ў бальніцу яго прывезлі надта позна, і лекары выратаваць 57гадовага мастака ўжо не змаглі. Сталі вядомыя галоўныя страхі сілавікоў Лукашэнкі. Гэта беларусы з пагоняй, сабакі, беспілотнікі ды самакаты. Цяпер сілавікі рыхтуюцца да святкавання Дня перамогі ў Мінску, якое традыцыйна праходзіць з кантрольна-прапускнымі пунктамі і даглядам з металашукальнікамі. Міністр унутраных спраў Іван Кубракоў асобна адзначыў, што на свята не будуць пускаць людзей з электрасамакатамі, а яго сілавікі трэніруюцца супрацьстаяць беларусам, і на адной з такіх трэніровак міліцыянеры адпрацоўвалі затрыманне чалавека з бел-чырвона-белым сцягам і пагоняй. Прычым на відэа, якое сілавікі самі і выклалі, яны чамусьці гэты сцяг заблюрылі. Таксама на 9 мая ва ўзмоцненым рэжыме будзе працаваць цэнтр маніторынгу грамадскай бяспекі. Ужо створаны аператыўны штаб і задзейнічаюцца групы па супрацьдзеянні беспілотнікам. Акрамя таго, у натоўп не будуць пускаць людзей з сабакамі. Вядомая беларуская тэлевядучая сакрэтна выйшла замуж за таямнічага алігарха. У 10-х Кацярына Коба вяла перадачы на БТ і СТБ, здымалася ў кліпах, працавала мадэллю і мела мянушку беларуская Барбі. Але ж апошнім часам яна знікла з радараў. Аказалася, што 37гадовая Кацярына цяпер жыве за мяжой і чамусьці старанна хавае свайго старэйшага на 17 гадоў каханага. Аказалася, што муж былой беларускай тэлезоркі гэта расійскі мільянер, які пачынаў з той самай судзімасці, што і Януковіч, а цяпер жыве ў Еўропе і калекцыянуе Шагала. Апошняя хвіліна славы Кацярыны была ў 2020 годзе, калі яна трапіла нават у міжнародныя СМІ праз абсурдную сітуацыю. Ураз
разгар пандэміі кавіду Кацярына пачала распавядаць, што бэйджык на яе шыі бароніць ад вірусаў і пераконвала, што такі блакіратар вельмі складана дастаць. Але ёй цуд абарону падарыў нейкі сябар. У хуткім часе высветлілася, што такі блакіратар вірусаў прадаецца нават на кітайскіх сайтах і, вядома, ні ад якіх вірусаў не ратуе. Сцябацца над Кацярынай пачалі і жук, і жаба, а яна ў выніку выбачылася за памылку. Цяпер жа Коба вядзе шыкоўнае жыццё ў Швейцарыі. Яна адпачывае ў дарагіх гатэлях, бавіць час на прыватным востраве на Мальдывах ды дэманструе брэндавыя рэчы кшталту сумачкі Шанель. Але свайго кавалера Коба старанна хавае, і нават калі публікуе супольныя здымкі, то абразае іх, каб ад мужчыны засталася толькі адна рука. Тлумачыцца жа такая сакрэтнасць вельмі проста. Аказалася, што Коба даўно ў стасунках з мільянерам Аляксандрам Смузікавым, адным з самых таямнічых багацеяў Расіі. 54-гадовы Смузікаў прынцыпова не дае інтэрв'ю, бо шчыра ўпэўнены, што вялікія грошы любяць цішыню. Яшчэ ў 13-м годзе Смузікаў трапіў у спіс самых багатых бізнесменаў Расіі і заняў там 169-е месца. Яго багацце тады ацэньвалі ў 600 мільёнаў даляраў. Цяпер жа Смузікаў мецэнат і аматар мастацтва, які жыве ў швейцарскім Санкт-Галіне. Пачынаў жа сваю кар'еру будучы мільянер з 2 судзімасцяў. Адразу пасля заканчэння школы Смузікава асудзілі на 3 гады за рабаванне. Тады ён адабраў футравую шапку ў чалавека. Наступная судзімасць была за захоўванне зброі. Затым Смузікаў усплыў ужо ў 90-х, калі заняўся няхітрым бізнесам, які азалаціў дзясяткі людзей, звязаных з постсавецкімі уладнымі элітамі. Яго кампанія купляла нафту, аддавала яе на перапрацоўку НПЗ Расіі, Украіны ды Беларусі, а нафтапрадукты прадавала на захад. Пра тое, якім бізнесам цяпер займаецца Аляксандр, вядома няшмат. Летась, напрыклад, паведамлялася, што ён адзін з буйнейшых гульцоў на рынку мікракрэдытаў у Расіі, а украінскія журналісты называюць Смузікава блізкім да Крамля алігархам. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.